Добрый дзень, сябры! За 1,5 года жыцця ў Польшчы наша сям'я неаднаразова сутыкалася з ашуканцамі. І ў гэтым відэа я б хацела падзяліцца з вамі, як гэта было, як мы даведаліся і зразумелі, што гэта ашуканцы. І калі вам гэта тэма актуальна, цікава, калі ласка, паслухайце, думаю, што гэта будзе і для вас карысна. Пачынаем. Самы распаўсюджаны спосаб махлярства наступны. Мне тэлефанавалі, прадстаўляліся прадстаўніком банка, дзе я маю рахунак, некалькі разоў памыляліся і называлі іншы банк. Да мяне звярталіся па прозвішчу, імю і казалі аб тым, што о такой гадзіне быў зроблены перавод з вашага рахунка на рахунак іншай асобы. Для большай пераканаўчасці называлася імя гэтага чалавека, напрыклад, Марыя Михайлаўна, ці ведаеце ли вы, што з вашага рахунку о 15 гадзіне быў зроблены грашовы перавод на імя Аксаны Філімонавай 50 злотых. Ці згодныя вы з гэтым, ці рабілі вы гэты перавод? Ну, вось прыкладна так гучала. Першае, што мяне прымусіла задумацца, гэта размова на расійскай мове, альбо на украінскай мове, якую я разумею, але на ёй я не магу размаўляць, альбо на расійскай мове з моцным украінскім акцэнтам. Я пыталася, чаму вы размаўляеце са мной па-расейску, калі мы знаходзімся ў Польшчы. І на гэтае пытанне я нічога не атрымлівала, проста чалавек клаў слухаўку, размова скончылася, альбо чалавек, аднойчы жанчына мяне абазвала нейкім ганебным словам і са злосцю паклала слухаўку. Аднойчы была такая сітуацыя. Са мной размаўляў малады чалавек, я у яго у пэўны момант спытала: «Окей, вы зараз будзеце ў мяне прасіць даць вам CVV маёй карткі?» На што ён мне адказаў: «Не, канешне, гэта асабістыя дадзеныя, я не маю права ў вас іх пытаць», і паклаў слухаўку. Усё адбываецца па адной схеме. Прадстаўнікі банка ў косках выклікаюць давер і спрабуюць выцягнуць з вас асабістыя дадзеныя. Ні ў якім разе нельга даваць ні адрас, ні песэль, ні тым больш нумар рахунку ці карткі. Прадстаўнікі банка ніколі не будуць, сапраўдныя прадстаўнікі ніколі не будуць тэлефанаваць вам і рабіць такое даследаванне, ці рабілі вы перавод 50 злотых, тым больш, на імя такога-то ці іншага чалавека. Ну, гэта проста смешна. Мяне насцярожвае той факт, што вось у гэтых ашуканцаў ёсць нейкая база з імёнамі, з прозвішчамі, з тэлефоннымі нумарамі. Ці гэта недзе ёсць нейкая уцечка інфармацыі, ці дзе яны гэтыя сведкі бяруць. Калі у вас ёсць думкі на гэты конт, калі ласка, пішыце ў каментарах, давайце абмяркуем гэтую тэму. Другі выпадак быў звязаны з сайтам OLX, дзе звычайна усе, хто прыязджае ў Польшчу, шукае здымнае жыллё. Мы шукалі не для сябе, а для нашага знаёмага, які толькі пераехаў у Польшчу і яшчэ не ведаў польскай мовы. Мы знайшлі нядрэнную кватэру з добрым рамонтам па выдатным кошце. Тут і быў кручок. Калі кватэра мае вельмі добры рамонт, але нізка каштуе, гэта ўжо павінна насцярожыць. І вось мы паспрабавалі патэлефанаваць гэтаму чалавеку, які прапанаваў сваю кватэру. Але ён не хацеў размаўляць голасам і прапанаваў пісаць у Telegram. Па фотаздымку гэта была жанчына 50+, звычайны фотаздымак, як бы выглядае ўсё натуральна. Па размове на польскай мове мы перапісваліся таксама, ніяк не зразумееш, ці гэта жанчына, ці мужчына. Ну, увогуле пісалі дакладна, без памылак на польскай мове. Мы папрасілі паглядзець кватэру. На што яна адказала, што яна жыве ў Германіі
і не можа прыехаць у любы момант у Кракаў і прыедзе толькі тады, калі вы на 100% будзеце здымаць кватэру. Але як можна здымаць, калі ты ніколі вачыма не глядзеў на гэту кватэру? Канешне, хочацца паглядзець, бо тыя фотаздымкі, якія ёсць на сайце, гэта можа быць фікцыя. Яна пачала ціснуць, адмаўляцца прыязджаць, і увага, сказала, што трэба ўнесці перадаплату, і толькі тады яна прыедзе, пакажа кватэру і адразу аддасць нам ключы. Вядома, схема нейкая такая небяспечная. Чаму мы будзем каму-небудзь незнаёмаму пераводзіць грошы? І, канешне, муж паспрабаваў прабіць яе нумар тэлефона ў інтэрнэце, і канешне, знайшлі гэты нумар у чорным спісе ашуканцаў. Мы напісалі ёй, што мы вам не давяраем, што ваш номер ёсць у чорным спісе, і ўвогуле, Бог вам суддзя. У адказ ад гэтай жанчыны, а можа і не ад жанчыны, а ад мужчыны, мы атрымалі усмешлівы смайлік, і наша размова скончылася. І апошні спосаб махлярства, з якім я сутыкалася некалькі разоў, гэта смс-паведамленні. Гэта можа быць смс нібыта ад банка, нібыта ад пошты, і ў смс ёсць актыўная спасылка. Махляры чакаюць, што вы па гэтай спасылцы перайдзеце і пападзеце на нейкі сайт, дзе будуць з вас вымагаць асабістыя дадзеныя. Ніколі гэтага не рабіла, таму не ведаю, што там адбываецца, але ведаю, што гэта вельмі небяспечна. Можа прыйсці спасылка з трэкам на пасылку, нібыта ад пошты, можа гэта нібыта ад банка спасылка, што там у нас на сайце змена нейкай бяспечнасці, і трэба вам змяніць асабістыя даныя, таму, калі ласкі, перайдзіце па спасылцы. Канешне, у гэтым выпадку ўсё будзе на польскай мове, таму на гэтае ашуканства могуць трапіць і палякі таксама, не толькі украінцы, беларусы і ўвогуле рускамоўныя людзі. Увогуле трэба заўсёды быць асцярожнымі. У інтэрнэце зараз вельмі многа ашуканцаў і жадаючых зарабіць грошы на невядомасці людзей, на неасцярожнасці вельмі многа, і становіцца ўсё больш і больш, так больш, што яны гатовыя вам тэлефанаваць асабіста, адкульсьці бяруць вашы асабістыя дадзеныя. Гэта вельмі непрыемна, і што мы можам рабіць? Толькі быць пільнымі. Вось такія мае думкі, такой мой вопыт. Калі ласка, калі вам было цікава і карысна, паставце гэтаму відэа падабайку, і буду чакаць зваротнай сувязі ад вас. Дзякуй вялікі за прагляд, і да сустрэчы ў новых відэа.